Развязание гісторыі з атручэннем у дзіцячых садках Меншчыны. Чыноўнікі патлумачылі скарачэнне платнай медадукацыі. Палітык Мікола Статкевіч агучыў рызыкі для Беларусі ў выпадку выкарыстання Расіі ядравай зброі. Пра гэта ды іншае раскажам у кароткім выданні навінаў аўторка 9 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. У Беларусі прыпынілі рэалізацыю вытворчасць прадукцыі кампаніі «Біамалпрам». Такая пастанова прынятая пасля расследавання выпадку масавага атручэння дзяцей у Менскай вобласці, паведамляе прэсавая служба Міністэрства аховы здароўя. Пасля правядзення лабараторных даследаванняў спецыялісты прыйшлі да высновы, што верагодным фактарам інфекцыі стаўся кісламалочны прадукт біфідзін. Дзеці з сімптомамі кішачнай інфекцыі пачалі паступаць у больніцу рэгіёну яшчэ 2 чэрвеня. Агулам пацярпелі каля 30 чалавек. Доўгі час улады не называлі канкрэтны прадукт, які мог стацца крыніцаю заражэння. У выніку экспертыза паказала, што біфідзін не адпавядаў патрабаванням мікрабіялагічнай бяспекі. Цяпер спецыялісты дзяржаўнага санітарнага нагляду праводзяць маштабнае правяранне умоваў вытворчасці прадпрыемства. Сталі вядомыя вынікі цэнтралізаванага экзамену па беларускай і расейскай мовах. На максімальна 100 балаў іспыт здалі больш як 1400 асобаў. Такія звесткі апублікаваў Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў. Пры гэтым 1301 выпускнік на максімальную колькасць балаў напісаў менавіта расейскую мову. Гэта ўдвая больш, чым летась. Усяго ж расейскую мову здавалі больш за 48 тысяч асобаў. У той жа час беларускую сёлета пісалі крыху больш за 10 тысяч выпускнікоў. І, адпаведна, колькасць 100-бальнікаў таксама сціплейшая. Усяго 125 асобаў. Тады як летась было 264. Улады працягваюць тлумачыць скарачэнне месцаў для абітурыентаў платнай формы навучання ў медуніверсітэтах. Паводле чыноўнікаў прычына ў адсутнасці ахвочых атрымліваць свабодныя дыпломы. Прынамсі, такое меркаванне ў эфіры дзяржаўнага ТБ выказала намесніца кіраўніка Мінздароўя Елена Богдан. Паводле чыноўніцы, большасць студэнтаў-платнікаў пасля выпуску ўсё роўна ехалі паводле размеркавання. А тых, хто атрымліваў свабодны дыплом, было вельмі мала. Менавіта таму, са словаў Богдан, сёлета універсітэты замест 200 платных месцаў дадалі 760 бюджэтных. Палітык і былы палітвязень Мікола Статкевіч у сваім тэлеграм-канале пракаментаваў заклікі да выкарыстання Расіі ядравай зброі, што гучалі ў тым ліку на Санкт-Пецярбургскім эканамічным форуме. Статкевіч зазначае, што пагроза гэтая рэальная, і яна прымусіць краіны Захаду таксама рыхтаваць адказ, каб зрабіць цану агрэсіі супраць НАТО непрымальнай для агрэсара. Для Беларусі можа стварыцца такая сітуацыя, што ўсе дзяржавы вакол нас будуць мець ядравую зброю, такую ж, як і тая, што ўжо размешчаная на нашай зямлі. Толькі нашыя суседзі будуць у крызісных сітуацыях самі прымаць рашэнне на прымяненне гэтай зброі. А Беларусь зробяць мішэнню для зваротных ядравых удараў Масквы, нават не папярэдзіўшы нас пра гэта. Міністэрства эканомікі падрыхтавала праект указу аб удасканаленні дзейнасці садовых таварыстваў. Дакумент вынеслі на грамадскае абмеркаванне, якое працягнецца да 18 чэрвеня. Паводле праекту улады збіраюцца забараніць некаторыя віды камерцыйнай дзейнасці на дачных участках. У прыватнасці гаворка ідзе пра арганізацыю адпачынку і забаваў. Таксама пад абмежаванні могуць трапіць паслугі ў правядзенні культурна-відовішчных і спартова-масавых падзей. Да таго ж, на дачных участках нельга будзе здаваць у арэнду лазні ці сауны. Кіраўніца Камволю Тацяна Лугіна знайшла вінаватых у эканамічных праблемах прадпрыемства. Паводле ейнай версіі, беларусы проста недастаткова працуюць. Заяву Лугіно эфіры праграмы «Студыя Белсат» пракаментавала прадстаўніца ў эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінету Аліса Рыжычэнка. Тут пытанне не ў тым, колькі павінны працаваць работнікі, а наадварот у тым, якія умовы складаюцца і куды укладаюцца грошы. Больш за тое, на Камволі зараз больш за 240 мільёнаў беларускіх рублёў гэта доўг. Гэта больш за 5 гадавых выручак прадпрыемства. Пры этом 50 толькі адсоткаў усіх там стаўнкоў працуе. Так вось, у гэтых умовах колькі б не працавалі работнікі, усё роўна вырабляцца, калі будзе нешта больш, яно будзе вырабляцца на склад.
Незвычайны інгрэдыент знайшоў у каўбасе жыхар Беларусі. Падчас наразання мяснога вырабу мужчына трапіў кавалак металу з вострымі краямі. Праз находку ён апавёў у сваім акаунце ў Трэц. Паводле мужчыны, каўбаса была вытворчасці дзяржынскага месакамбінату. Як зазначае аўтар публікацыі, выяўлены ўнутры прадмет быў падобны да кліпсы. Мужчына выказаў абурэнне якасцю і бяспекай прадукцыі і адзначыў, што больш не будзе нічога набываць у гэтага вытворцы. Гісторыя значнога жыцця Менску. 40-гадовы жыхар сталіцы збіў абутковую лыжку 37-гадовага таксіста. Перад гэтым агрэсар пасварыўся са сваёй сужыцелькай. Тая захацела з'ехаць дадому, свае паслугі ёй прапанаваў кіроўца таксі, які быў побач з пад'ездам. Подозреваемый, который наблюдал за ситуацией с балкона, собрал вещи женщины. Среди них оказалась металлическая обувная ложка. В пути она снова поддалась уговорам и вернулась к мужчине. После ее возвращения подозреваемый, охваченный ревностью, напал на водителя и нанес ему несколько ударов металлическим предметом. ДТЗ на аўтадарозе Р-23 ў Слуцкім раёне. Паводле версіі ДАІ, 48-гадовы кіроўца «Фольксвагена» не дапільнаваў бяспечны бакавы інтэрвал з аўтамабілем МАЗ, у выніку чаго здзейсніў з ім сутыкненне. Пасля гэтага «Фольксваген» з'ехаў у кювет і перкуліўся. Кіроўцу легкавіка, ягоную 39-гадовую жонку, а таксама дзяцей ва ўзросце 13 і 18 гадоў шпіталізавалі. А ў Мінску кіроўца аўтамабіля «Байк» выехаў на скрыжаванне з вуліцы Сурганова на чырвонае святло. 39-гадовы кіроўца матацыкла «Хонда», які ехаў вуліцай Сурганова, паспрабаваў перадухіліць сутыкненне, у выніку чаго ўпаў на праезную частку. Мужчыны даставілі ў больніцу. Адна з найстарэйшых беларускіх турыстычных арганізацый пайшла ў гісторыю. Эканамічны суд Менску прызнаў банкрутам кампанію «Беларускі спадарожнік» і пачаў яе ліквідацыю. Пра гэта піша выданне «Беларусы і рынак». Арганізацыя віннай дзяржаве больш за 8 тысяч рублёў. Агульная пазыка перад крэдыторамі склала амаль 75 тысячаў. Пры гэтым апошнія гады кампанія фактычна не працавала і не мае актыву, каб аплаціць запазычанасць. У савецкія часы беларускі спадарожнік займаўся арганізацыяй моладзевых тураў. Пасля развалу Савецкага саюзу арганізацыя належала Беларускаму рэспубліканскаму саюзу моладзі. Пад маладзечным карыстальніца Трэц проста з вакна электрычкі зняла відэа з дзіўным вершнікам, які скакаў на кані побач з чыгункай. Аўтарцы відэа мужчына нагадаў беларускага ведзьмара. Іншыя карыстальнікі Трэц згадалі персанажа з гульні Red Dead Redemption 2. Глядзіце відэа і пішыце нам у каментарах, на каго, як вы лічыце, падобны гэты вершнік. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», а таксама, калі гэта для вас бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».